Хамельчанин Алексей Семанчук гуляў з дзецьмі на вуліцы. Адзін няправільны крок і вясёлы смех змяніўся рэзкім болем. Вынік прагулкі – пералом. Урачы не абнадзёжылі, у гіпсе мужчыне прыйдзецца правесці не менш за 2 месяцы, а значыць зімовыя забавы, на жаль, скончаны. Получилось так, что подскользнулся, подвернулась нога, я упал. Снега много на улице. И получается, что надо быть осторожным, чтобы не получилась такая травма, как, допустим, у меня. Гэты выпадак тыповы для цяперашняга надвор'я. Нават звыклы маршрут можа ператварыцца ў паласу перашкод. Траўматолагі канстатуюць, з наступленнем галалёдзіцы колькасць сезонных пацыентаў стабільна расце. Наиболее часто встречаются травмы лодыжек, травмы предплечья, также вывихи и повреждения связочного аппарата. Для профилактики таких повреждений я рекомендую пациентам выбирать удобную обувь, избегать ходьбы по скользким местам, с осторожностью ходить по ступенькам, спускаться и подниматься на бордюры, передвигаться по расчищенным местам. У барацьбе з галалёдам самым эфектыўным і папулярным сродкам з'яўляецца пясчана-саляная сумесь. У арсенале камунальнай службы рэгіёна яе звыш 60 тысяч тонн. Дзякуючы хуткаму растапліванню лёду і дадатковаму трэнню, сумесь дапамагае папярэдзіць стварэнне галалёду на дарогах і тратуарах. Але лёд не адзіная небяспека, якую прыносіць зіма. Пры парывістым ветры і мяцеліцы МНС раіць мінімізаваць перамяшчэнне і заставацца ў будынку. На вуліцы пазбягаць блізкасці дрэў, рэкламных шчытоў і ліній электраперадач. Шквалистый ветер может повредить ваш дом, поэтому плотно закройте окна, двери, чердачные люки и вентиляционные отверстия. Уберите с балконов и подоконников все, что может быть унесено порывами ветра. Поставьте автомобиль в гараж или припаркуйте вдали от деревьев и слабых конструкций. Сіноптыкі папярэджваюць, у выхадныя маразы ўзмоцняцца. Пры выкарыстанні печаў трэба пазбягаць іх перакалу. Вікторыя Шахварастава, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».